день, меня зовут Лисякевич Наталья Владимировна. Я загадчик отдела гісторыі краю Гродзенскага дзяржаўнага гісторыка-археалагічнага музея. Зараз мы з вами знаходзімся ў новым замку, і я раскажу пра нагрудны знак міравога суддзі. Гэта не проста упрыгожванне, гэта атрыбут, сапраўдны атрыбут судовай улады. Ён з бронзы. У сярэдзіне можна ўбачыць герб Расійскай імперыі і надпіс 20 лістапада ноября 1864 года. Гэта якраз такі дата, калі гэта рэформа была зацверджана. І згодна рэформе ствараліся інстытуты суддзей. 25 снежня 1865 года быў створаны і гэты знак па загаду Александра II. Міравыя суды займаліся грамадзянскімі пытаннямі, спрэчкамі ў дагаворах, рухомасці, калі сума іска не была звыш 300 рублёў, а таксама злачынствамі, калі арышт быў менш, чым 3 гады. Міравыя суды падпарадкоўваліся міністру юстыцыі. Кандыдат павінен быў быць старэйшым, чым 25 гадоў. У яго павінна была быць маёмасць коштам 15 000 рублёў і больш. Ну і, канешне, адукацыя сярэдняя або вышэйшая, не абавязкова юрыдычная. Але калі ў чалавека быў опыт справаздачы юрыдычнай, гэта вельмі добра. І цікава, як выглядалі міравыя суддзі. У іх не было службовага касцюму. Яны маглі быць апрануты ў звычайны сурдут, але трэба было, каб быў нагрудны знак. Ну і на паседжаннях абавязкова. У нашай экспазіцыі ёсць фотаздымак. На ім прадстаўлены Александр Александрович Венжык-Відаўскі, якраз такі ў адзенні звычайным з нагрудным знакам. Гэта фотаздымак пачатку 20-го стагоддзя 1905 года.